Лукашенко збирається наділити Совет безпеки президентськими функціями у випадку свого сиходу ці навіть смерті. Пропаганда режиму протягує кричати про погрозу з боку Заходу, а Головченко тим часом везе у Кремль 26 підписаних дорожніх мапів для інтеграції з Росією. Що задумав диктатор Білорусі і що откаже Путін на ягоную гульню, висвітляв Зміцер Міцкевич. Нелегітимны кіраўнік Беларусі ўдыхнуў жыццё ў раду сваёй бяспекі. Гэта будзе яго першы спадкаемца і калектыўны Лукашенко на ўсялякі пажарны выпадак. Президента застрелили, на завтра Совет Безопасности будет наделен полномочиями. Надо вводить чрезвычайное положение мгновенно, вплоть, если кто-то шевельнется на границах, вплоть до военного. И Совет Безопасности должен принимать решения. Што праўда, паводле Канстытуцыі, абавязкі прэзідэнта ў падобных сітуацыях мусіць выконваць прэм'ер-міністр. Таму цяпер прыняццё падобнага дэкрэту з'яўляецца антыканстытуцыйным. Але дзе Лукашенко, а дзе законы? Потому что по итогам протестов было хорошо видно, что, так сказать, среди гражданских Лукашенко потерял там и даже бывшего министра культуры, и целый ряд людей, которые перешли на сторону оппозиции в прошлом, будучи сотрудниками различных государственных органов. Вот. Однако ни одного крупного силовика он не потерял, и поэтому он может только на них и положиться. Совет Безопасности, состоящий из людей, которые действительно точно знают, что они замешаны в преступлениях реально, и они не могут никуда переходить. У той жа момант дадзеныя зрухі скіраваныя на фармаванне грунту для наступных палітычных манеўраў. Лукашенко імкнецца надаць нейкую вагу сваёй радзе бяспекі, каб яна з аднаго боку наблізілася да расійскага адпаведніка, а з другога магла быць падмуркам для дэманстрацыі Крамлю зменаў у кіраўніцтве Беларусі. Гэта выглядае як на такую спробу транзіта ўлады, нават не транзіта ўлады, а своеасаблівага рэбрэндінга ўлады. Таму што транзіт ўлады гэта ўсё ж такі такая досыць дэмакратычная працэдура. А тут яно выглядае як на рэбрэндінг па казахскаму альбо нават па яшчэ больш жорсткаму іранскаму сцэнару. У Казахстане і Іране цяпер дэ-юрэ краінай кіруюць прэзідэнты, але дэ-факта ўсе працэсы кантралююцца іншымі людзьмі, якія і прымаюць найважнейшыя рашэнні, знаходзячыся як бы па-за палітычным полем. Падобна, што Лукашенко раздумвае над такім планам, каб і Путін сыты, і ўлада цэлая. Путин воспользовался наиболее экономичным способом поддержать российские интересы в условиях политического кризиса в Беларуси. Но сделал это очень действительно аккуратно. Путин, во-первых, не дал со своей стороны команды действовать в Беларуси каким-то пророссийским прокси, хотя они этого очень ждали. При этом Лукашенко в кармане у Путина, потому что отношения теперь с Евросоюзом и другими странами у Лукашенко разорваны гораздо тяжелее, чем после 2010 года. Адпаведна, варыянтаў у нелегітымнага кіраўніка Беларусі няшмат, таму і павёз прэм'ер Лукашэнкі Роман Головченко ў Крэмль 26 падпісаных дарожных картаў па інтэграцыі Беларусі ў Расію. Што ў іх напісана, мы можам толькі здагадвацца. Імкненнем палепшыць пазіцыю ў перамовах з Пуціным можна патлумачыць і працяг педалявання тэмы з уяўнай змовай ды замахам на жыццё Лукашэнкі. Для гэтага выкарыстоўваюцца ўсе магчымыя пляцоўкі. Напрыклад, літаральна ўвесь даклад Віктара Хрэніна на паседжанні міністраў абароны краіны ОДКБ быў прысвечаны ўнутрыпалітычнай сітуацыі ў Беларусі. Найбольш актуальныя праблемы ўласцівыя ўсходнееўрапейскаму рэгіёну – развязванне маштабнай інфармацыйнай вайны, дэструктыўная дзейнасць Захаду па дэстабілізацыі і расхістванню сітуацыі на постсавецкай прасторы, неўрэгуляваныя канфлікты і каляровыя рэвалюцыі. Пасыл усяго гэтага вельмі просты. Глядзі, Володя, без мяне тут будзе хаос і амерыканскія салдаты. Табе яно трэба? Мы чуем дзве інтэрпрэтацыі падзеяў, якія адбываюцца ў Беларусі. Ад пратэстоўцаў і лідараў пратэсту, што гэта выключна мірныя акцыі, выключна мірныя мерапрыемствы. З другога боку, беларуская ўлада прасоўвае свой пункт гледжання, яна старанна пераконвае нас, што мае месца эскалацыя канфлікта, мае месца нейкае абвастрэнне сітуацыі, яна дэманструе чаканне гэтага абвастрэння, і колькі можна чакаць. Александру Лукашенко требовалось получить эпизод
который можно было бы трактовать как экстремизм. Потому что в 2010 году, когда были волнения, протесты, там имелся внутри уже встроенный, так сказать, провокация и штурм Дома правительства, как бы, за который можно было зацепиться Лукашенко и сказать, что вот он экстремизм. Але Путін гэтую перадачу ад Лукашэнкі прыняў грамотна і ў сваім стылі, выказаў яму выключна рытарычную падтрымку, хоць і ў радыкальнай форме. Так што эфект ад плану атрымаўся адваротны чаканаму. Кіраўніцтва Расіі яшчэ больш пераканалася ў слабасці Лукашэнкі і абмежаванасці яго манеўравання. Лукашенко всей этой конструкции с заговором, конечно, накинул шайбу на клюшку Путину. Это очевидно и очень, так сказать, успешно, потому что теперь, так сказать, со всего размаха Путин как бы эту шайбу забрасывает в Соединенные Штаты и в свои отношения с Байденом, да и не только с Байденом, а и с европейскими странами. І цяпер застаецца толькі спадзявацца, каб гульня пайшла не ў адную браму, бо выглядае, што брамнік у чорным шлеме можа запусціць у дамок поўную сетку шайбаў.